Эдді Агнецвет, Міша Каменський. Хата, а ў хаце званочкі смеху, першыя крокі маме на ўцеху. Быў чалавеку год. Быў чалавеку 1 год. Што ён ведаў, светлагаловы? Першыя 2 нехітрыя словы: матчыну ласку, матчыну казку. Міша Каменський, хлопчык хатынскі. Попел замест далоняў дзіцячых, комін, а над комінам вецер плача. Гэта не вецер, маё сэрца, якое ад болю на часткі рвецца. Да матак усіх кантынентаў нібыта. Ручанькі, ты працягнуў з нябыту. Рукі, якія счарнелі ў агні. Абараніце, абарані ад атамнай бомбы, ад напалма. Абарані мяне, мама! Бегаць хачу па лугах зялёных, жыць хачу па сваіх законах, законах сонца, маленства, вясны. Абараніце дзяцей ад вайны. Забіты я гаварыць навучыўся, быццам травінка праз попел прабіўся. Над комінам чорным звон журботны. Хай ён грыміць, як набат грымотны, мільёнагалосым будзе крыкам, перасцярогай варварам дзікім. Міша Каменський, хлопчык хатынскі. Наш сінявокі Васілёк, роднай зямлі, беларускай сынок. Чуеце звон? Над комінам звон. Гэта паўстаў над зямлёю ён. Міша Каменський, хлопчык хатынскі. Кондрат Крапіва, дед і баба. Ехаў дзедка на кірмаш, з ім на возе. Баба, конік з выгляду, дарма, дацягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або ў гразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж каню, 2 гадок, дык яна забілы, ды нагамі перадок пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю. Дзед тут бабе кажа: ты паможаш так каню, як хваробе кашель. Ах ты, ёлупень стары, баба дзеда лая, стой жа тут, хоць ты згары, мне бяда малая. Потым хоп, яна з калёс села ля дарогі, а коня як чорт панёс. Дзе ўзяліся й ногі? Ва ўстановах часам ёсць вось такія ж бабы. Здаецца, робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ. Скажам ёй нарэшце: мо без вас было б лягчэй? Паспрабуйце і злезьце.